Людзі, якія штодня спускаюцца ў метро Няміга, наўрад ці разумеюць, адкуль такая назва, які сімвалізм тут прысутнічае і чаму гэта так важна для нас, беларусаў. Мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння паспрабуем ліквідаваць чарговую белую пляму нашай гістарычнай памяці і нашага забытага гонару. Міша, давай адбіўку. Зараз на ваших блакітных ці якія яны там у вас па колеру экранах з'явіцца тэкст са слова пра паход Ігорава, прысвечаны бітве на Нямізе. Наш гістарычны рэдактар Алесь думаў, што я здолею гэта прачытаць, але меў занадта камплементарнае ўяўленне пра мяне. Так ці інакш, там брутальна. Косці, галовы снапамі, крывавыя берагі і гэтак далей. Сапраўды, адна з першых вядомых бітваў у нашай гісторыі, якая адбылася 3 сакавіка 1067 году. Падзея знакавая хаця б таму, што ў сувязі з бітвай у летапісах упершыню згадваецца Мінск, наша сталіца. Але вядома пра яе зусім няшмат. Ёсць згадка ў аповесці мінулых гадоў, ды радкі са слова пра паход Ігорава, які я не здолеў прачытаць. Ну, у прынцыпе, ўсё. Давайте сёння мы распавядзем тое, што вядома. 11 стагоддзя, час росквіту полацкага княства. Галоўны горад, зразумела, не Мінск, а Полацк. Дзяржава мела вельмі зручную геаграфічную пазіцыю, каб гандляваць і ваяваць, бо стаяла на шляху з варагаў у грэкі, што давала магчымасць кантраляваць рэкі і дарогі ад Балтыкі да Чорнага мора. Хто не глядзеў наш выпуск пра Балт-Чарнаморскі саюз, паглядзіце яго, зрабіце нам ласку. Насельніцтва полацкага княства збольшага крывічы ды нашчадкі ўсходніх балтаў, якія жылі тут раней. Прота такія вось беларусы. Найбольш вядомы полацкі князь таго часу Усяслаў Брачаслававіч, вядомы нам як Усяслаў Чарадзей. Менавіта пры ім княства пачало набіраць моц. У яго межах развіваліся Віцебск, Усвяты, Лукомль, Менск, Орша, Копаць, Лагойск, Заслаўе, Браслаў і гэтак далей. То бок не слабая такая для ранняга сярэднявечча дзяржава. Каб паказаць статус свайго княства і сталіцы, Усяслаў будуе ў Полацку Сафію, Сафійскі сабор. Агромісты храм у візантыйскім стылі. На той час гэта як зараз мець у сябе ў сталіцах хмарачосы і шкляныя бізнес-цэнтры. Статус, такі толусты статус. Каб кожны, хто прыязджае, разумеў, тут круцяцца бабкі і прымаюцца вельмі важныя рашэнні. Свае Сафіі былі ў Кіеве і Новгарадзе, у тагачасных цэнтрах Русі. То бок гэта такі мэсэдж Усяслава. Мы не горшыя за Новгарад і Кіеў, а ў перспектыве, можа, яшчэ і лепшыя. То бок Усяслаў сапраўдны малайчына. Настойваю, што героіка беларускага Марвела павінна пачынацца з яго. Усё спрыяе. Ён жа яшчэ і чарадзей. Дарэчы, чаму чарадзей? Таму, што паводле летапісаў чалавек нарадзіўся ад валхавання, ад магіі, то бок. Такі сабе містычны персанаж, які перакідваўся ў ваўка і рабіў там розныя цуды. У даследчыкаў зараз ёсць версія, што насамрэч гэта быў чорны піар кіеўскіх летапісцаў, каб паказаць князя язычнікам і патлумачыць, чаму ў яго ўсё атрымліваецца, чаму такі шчасліўчык і ўсё заўжды ведае наперад. Але гэта асобная тэма на выпуск ці на паход да псіхатэрапеўта, каб прапрацаваць сваю зайздрасць. Але давайте вяртацца ў Мінск. У 1060 годзе дружына Усяслава бярэ ўдзел у паходзе Яраславічаў. Ізяслава, Святаслава і Усевалада супраць торкаў. Гэта такія дзікія качэўнікі, якія жылі ў стылі шалёнага Макса на паўднёвых стэпах сённяшняй Украіне. Всё вельмі добра, але хутка ўзаемаадносінам саюзнікаў настае каюк. У 1065 годзе Усяслаў пачаў вайну. Навошта? Nobody knows, бо па тэрыторыі і рэсурсах ён значна саступаў кіеўскім і новгарадскім рабятам. Спачатку напаў на Пскоў, безвынікова. Пасля на Новгарад, ужо вынікова. Разрабаваў яго нахер, забраў шмат палонных, а яшчэ вывез рознае дабро з Новгарадскай Сафіі, у тым ліку званы, у сваю Сафію, у Полацак. Паказваў, то бок, свае жалезныя яйкі, якія пераможна звенелі тымі самымі новгарадскімі званамі. Яраславічы не маглі не пайсці з адведкай. Для нападу выбралі зімовы час, бо з дарогамі тады было так сабе, усё зарастала лесам. А зімой рэкі замярзалі, і па іх можна ісці як па шасе. Галоўнае не забыць коням дарабіць спецыяльныя падковы з
шипамі, каб не слізгалі па лёдзе. Мінск быў цэнтрам паўднёвай часткі полацкага княства. Вось яго яраславічы і вырашылі атакаваць. На той час Мінск, гэта Мінеск, горад пры ўпадзенні рачулкі Дунай у Менку. Яна, кажуць, і дала гораду назву. Геаграфічна кіламетраў 16 ад сённяшняга цэнтру беларускай сталіцы. Горад складаўся з умацаванага цэнтру, малога і вялікага гарадзішчаў плошчаў прыблізна 1,3 гектары, а таксама вялікага адкрытага паселішча не менш за 40 гектараў, дзе жылі купцы, рамеснікі і іншыя людзі. Сэнс был у тым, каб у выпадку небяспекі усе гэтыя людзі беглі і хаваліся ў гарадзішчы, каб там абараняцца. Штурм гарадоў на той час быў рэдкасцю, ды яшчэ і зімой, бо валы горада заледзянелы і цяжка падымацца туды. Звычайна войска просто стаяла под горадам і тупа чакала, калі той паддасца ці пойдзе на перамовы. Але яраславічы, халера іх бяры, пайшлі на штурм і мелі вельмі рэдкі поспех. Менск спалілі, мужикоў выразілі, жанчын узялі ў палон. Карацей, там была поўная сярэднявечная масакра. Нашу будучую сталіцу загенацыдзілі, натуральна. Узяслаў са сваім войскам проста не паспеў падысці на падмогу. Ён падышоў крыху пазней. Уласна, гэта ўжо і была самая тая бітва на Нямізе. Зараз буду казаць прыемнасці пра нашага гістарычнага рэдактара. Вось некалькі вельмі важных, проста база-поінтаў пра беларускую гісторыю, якім мяне навучыў Алесь. Раз. Русь вялікая – гэта не пра Расію. Усходнія суседзі шчасліва сцібрылі гэтую назву ў нас і украінцаў. Канчатковы працэс быў скончаны ў 18 стагоддзі. Два. Брэсцкая крэпасць пры ўсёй павазе да мужнасці і ахвяраў яе абаронцаў адзін з самых яскравых і паспяховых стартапаў савецкай ідэалогіі. Тыя мужнасць і ахвяры прыкрывалі факапы кіраўнікоў СССР. 3. Маленечкі Ракаў пасля рыжскай дамовы стаў нашым Лас-Вегасам. Бардэлі, кнайпы, казіно і кантрабандысцкая романтыка фантастычна паказаныя ў рамане Сергея Пясецкага «Каханак вялікай мядзведзіцы». А сам Пясецкі і яго, бадай, галоўны твор хацелася б думаць фантастычна паказаны ў нашых адмысловых выпускаў. Але ж якімі бы фантастычнымі ні былі гістарычны рэдактар Алесь і вынікі ягонай працы, сістэмная гістарычная адукацыя заўсёды вырашае. Нашыя сябры з Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту ў Вільні, дарэчы, адной з калысак беларускай нацыі, абвясцілі пра запуск новага накірунку падрыхтоўкі студэнтаў. Набор на бакалаўрскую праграму па гісторыі на ангельскай і беларускай мовах з тэрмінам навучання 4 гады ўжо адкрыты. Яна прадугледжвае шырокае міжнароднае супрацоўніцтва. Напрыклад, сумесныя курсы з універсітэтамі-партнёрамі, праз якія студэнты маюць магчымасць выязджаць на вучобу па праграмах Erasmus і OCUN у еўрапейскія універсітэты і Барт Каледж. Гэта ЗША. Яшчэ важнае, пасля паспяховага завяршэння праграмы па гісторыі ЕГУ вы атрымаеце еўрапейскі дыплом, які дапаможа вам распачаць кар'еру ў любой кропцы свету. Альбо працягнуць навучанне ў еўрапейскіх ці амерыканскіх магістратурах. Ну і момант, вельмі важны момант, у якім мэта нашага праекта супадае з каштоўнасцю праграмы ЕГУ. Магчымасць працаваць у вольнай ад ідэалагічнага кантролю прасторы. Усе неабходныя спасылкі ў апісанні гэтага відоса, а мы працягваем яго глядзець і памятаць, што якасная гуманітарная адукацыя – гэта топ. Дзе адбывалася бітва? Лічыцца, што недзе каля сённяшняга метро. У кожным разе, нагадваю, гэта прыблізна 16 кіламетраў на паўночны ўсход ад першаснага, ужо спаленага Мінску. Браты Яраславічы з кааліцыі, маючы вялікія землі, маглі мабілізаваць да халеры народу. Але дэдлайны гарэлі, трэба было ўжо учора, а тут яшчэ і сакавік на носе, і снег збіраўся таяць. Таму, верагодна, у варожым войску былі профі-дружыннікі на конях. Пры сабе яны мелі некалькі штук на змену кожны. Мабільныя і прафесійныя, лікам да некалькіх тысячаў. Усё гэта вельмі гіпатэтычна, нагадваю, бо мы памятаем, ніякіх апісанняў, падрабязных апісанняў не існуе. Усяслаў Чарадзей, канешне, таксама не лох у плане войска, але ў яго тая самая праблема. Дэдлайны гараць, часу няма, і як паспець усіх людзей незразумела. Узнікае пытанне, каго ён мог узяць з сабой? Просты адказ – дружыну. Там ад самых блізкіх, то бок СБУ, гэта служба бяспекі Усяслава, бывалыя даверныя людзі, да малодшых дружыннікаў. Ну і апалчэнне. Гэта рамеснікі і гараджане, якія бралі ў выпадку вайны сякеры ці кап'ё і гоў на фронт. То бок ён таксама мог сабраць пару тысячаў,
Але адназначна ягонае войска саступала ворагу. Конных прафесіяналаў, мяркуюць, было меней, чым у тых Яраславічаў. Варта разумець, што сярэднявечныя бітвы часта былі вельмі хуткія, як бойкі фанатаў у лесе. За 5-10 хвілінаў дакладна зразумела, хто каму наваляў і хто ляжыць на зямлі, ці там уцякае. Але ў нашым выпадку было ўсё даўжэй і больш зацята. Сеча зла, як пісалася пасля. Верагодна, ніхто не хацеў саступаць. Лагічна. Яраславічы мелі намер знішчыць усё баяздольнае і мужчынскае ў полацкай дзяржаве. А ва Ўсяслава не было выбару, бо, магчыма, гэта было пытанне жыцця і смерці ягонага княства. Паводле летапісца, Яраславічы перамаглі, а Всеслав бежа. Але тут трэба быць уважлівым, бо аповесць мінулых гадоў пісалася ў Кіеве на замову мясцовых элітаў. То бок, вельмі верагодна, што літаратура атрымалася прапагандысцкая. Нават калі і перамаглі, то перамога тая была здабыта вялікай цаною, занадта вялікая. Бо далей нападнікі не пайшлі не тое, што на сталіцу нашу, Полацак, каб дабіць непрыяцеля, але нават на суседняе, вельмі суседняе Заслаўе, якое знаходзіцца зусім блізка Мінеска. Херовенька ім было, то адступілі залізваць раны на рэгенерацыю ці на рэтрыт. Не ведаю, ці гэта было папулярна ў раннім сярэднявеччы. Яраславічы аж так крэпка перамаглі, што ў хуткім часе папрасілі перамову, забілі стрэлку на Дняпры недзе каля Оршы. Усё чынна і салідна, з цалаваннем крыжа. На той час гэта вельмі важны рытуал, таму што гэта азначае, што ўсё будзе ад душы ў душу, бо клятва на крыжы кшталту наймацнейшая, круцей за пісьмовыя дамовы і ўсялякіх там натарыусаў. Верагодна, чувакі былі настолькі ўражаны бітвай і настолькі не хацелі больш сустракацца з Усяславам у баі, што вырашылі нейтралізаваць яго хітрасць. Усяслав чамусьці паверыў і паехаў на стрэлку з 2 сваімі сынамі. Паплыў чалавек, бывае, у кожнага. Трэба зразумець, прыняць і прасціць. Там іх усіх пад белыя ручкі затрымалі і звезлі ў Кіеў. Далей вельмі змрочная гісторыя пра поруб. Гэта такая дзіўная канструкцыя паміж Зінданам на Каўказе, дзе трымаюць палонных на яме, і зрубам з бярвенняў. То бок атрымліваецца херата такая 2,5 на 2,5 метры ў зямлі, дзе ёсць лаўка, і там жа сарцір. Падлога, зразумела, земляная. Дзверы адсутнічаюць, ёсць толькі невялічкія акенца. А святла, прыблізна зусім няма. Чалавек, звычайна, адтуль не выбіраўся, але наш Усяслав, нагадваю, чарадзей і распачынальнік нашага Марвела. Яраславічаў, кіеўскіх босаў, разбіваюць качэўнікі, і тыя чамусьці не даюць узбраення кіянам, каб працягваць вайну. Кіяне ладзяць першы майдан, вось дзе ўжо адмыслоўцы, так адмыслоўцы, нашая павага, і скідваюць уладу. Тагачасны Януковіч і Зяслаў вымушаны бяжаць, толькі не ў Ростов, а ў Польшчу. Усяслава высякаюць сякерамі з пороба, бо там жа няма дзвярэй. А прасядзеў ён там з сынамі больш за год і робяць гэтага Усяслава чарадзея кіеўскім князем, то бок фармальна галоўным чалавекам на ўсёй Русі. Здаецца, збыліся ўсе мары, але Усяслав нармалёвы чэл. Ён сінімі пальцамі ні за што не трымаўся і вярнуўся ў родны Полацак па сваёй жа ініцыятыве. Далей быў працяг гэтых войнаў усіх з усімі ажно да 1080-х гадоў з пераменным поспехам. У кантэксце Мінска шчыра не вельмі цікава, але калі хочаце адмысловы выпуск пра Усяслава, дык напішыце. Мы людзі простыя, нас просяць, мы робім. Апошнім акордам той вайны і нашай сённяшняй гісторыі быў 1084 год. Не 1984, гэта іншая гісторыя, а 1084. Калі Уладзімір Манамах увосень зноў спаліў Мінск. Той яшчэ стары пры упадзенні рачолкі Дунай у Менку. Усяслав чарадзей пад канец свайго жыцця будуе новы горад пры упадзенні Нямегі ў Свіслач, то бок акурат на месцы сечы, дзе сцелюць снапы галавамі і крывавыя берагі. Сімвалічна, правда? Ёсць думка, што закладаючы горад на месца сваёй сечы 1067 году Усяслав вырашыў застаўбіць лакацыю і паказаць усё ж, хто тут галоўны і хто ў выніку перамог. То бок, хто застаўся на поле, а хто ўцёк. Магчыма, яшчэ і рытуальна-магічны сэнс ёсць ва гэтым ва ўсім. Ён жа Усяслав чарадзей, вешчая душа ў дзёрзкім целе. А там, на тых заснежаных палях, ляглі яго дружыннікі, і горад у нейкім сэнсе быў ушанаваннем іх памяці. А нагадваю, 2000
2067 год гэта тысячагоддзе тых падзеяў. Хочацца вельмі, каб мы не падвялі старыка Усяслава і ушанавалі дату ў заснаваным ім горадзе, сталіцы незалежнай і топавай квітнеючай Беларусі. Нагадваю, мы канал Загляне Сонца. Давайте беларусець разам.